Асвятленне на вуліцах беларускіх гарадоў і тэмпература ў дамах, пошук рэдказямельных металаў, разварот рэк і аплата за паветра. І гэта толькі частка недарэчных ідэй, якія апошнім часам усё часцей нараджаюцца ў галаве Александра Лукашэнкі. У нашым сюжэце мы згадаем самыя дзікія яго загады, а таксама раскажам, як на іх рэагавалі простыя беларусы, высокія чыноўнікі і чым у выніку ўсё гэта скончвалася. Напэўна, складана знайсці іншую такую краіну, кіраўнік якой настолькі пагружаны ў будзённае жыццё звычайных людзей. Лукашенко час ад часу адзначаецца настолькі абсурднымі прапановамі, што многія з яго выказванняў сталі мемамі. Тут варта згадаць перанос пачатку школьных заняткаў дзеля таго, каб яго сын Мікалай мог больш паспаць, ці што ён збіраўся браць па 100 даляраў з кожнага беларуса, які выязджае за мяжу, альбо гісторыю пра беларускамоўныя дарожныя паказальнікі. Еду по дороге. Трасса, как ее называют, президентская. Вывесили табло. Выконвай хуткостный режим. Ну, понятно, мне, как белорусу, понятно, что хотел сказать автор. Едет русский человек. Или русскоязычный белорус, который лучше знает русский язык. Выконвай. Хуткостный. Но понял, что режим. Неужели опять диктатура Лукашенко? Вот он тут ездит, и режим написано. Ну что вы хотели этим показать? Але апошнім часам колькасць дзівацтваў, якія генеруе Лукашенко, стала зашкальваць, а чыноўнікі за гэтым ці проста не паспяваюць, ці банальна не разумеюць, чаго ад іх хочуць. Ладно, будем разбираться, и притом принципиально. Начиная с вас. Мне нужно, как должно быть. Сколько мы будем размандыкивать, извини меня, по этим вопросам? Мы не посеяли, мы посеяли. А что мешало посеять до 1 октября? Перыядычна у поле ўвагі Лукашэнкі траплялі і самыя нечаканыя дробязі, і тады пачынаўся пярэпалах па ўсёй Беларусі. Так, напрыклад, у кастрычніку 25-го года на абмеркаванні эканамічных паказчыкаў, адарваўшыся ад папер, ён раптам заклапаціўся тым, што людзі на заправках занадта доўга п'юць каву. Приехали заправляться. Наталья Ивановна Качанова с Турчиным. Машины поставили поперек. Никто проехать не может. А они где? А они там в кафе кофе пьют. Ну, я к примеру говорю. Я вот читаю это и думаю. Когда-то народ меня наклонял, чтобы на каждой заправке были сопутствующие товары. То есть идешь, зацепился плечом, купил там щетку зубную, еще чего-то. Ну и кофейку попить. Ну, кофейку попить. Ну, как же Игорь Тур не попьет кофе, подъезжая на автомобиле, или Алена Сырова, как я говорю. Ну, как же? Ну, кофейку. Машину поставили. Президент, приди наведи порядок. Вы что, там с ума посходили? Падставай для гэтай істэрыкі сталі відэа з тыктоку, аўтары якіх прасілі Лукашэнку разабрацца з чэргамі на АЗС. Па часе гэта супала з дэфіцытам паліва ў Расіі пасля украінскіх атак на нафтапераапрацоўчую галіну. Таму некаторыя палічылі, што ў Беларусі таксама скончыўся бензін. Навесці парадак было даручана міністру ўнутраных спраў Івану Кубракову, які ў той жа дзень сабраў нараду з генераламі. У выніку кантраляваць, колькі часу беларусы праводзяць на заправках, адправілі міліцыю. Заправиться заправились, отъехали на стояночку, пожалуйста, и покупайте там хот-доги, кофе и так далее. Пасля гэтага супрацоўнікі заправак пачалі патрабаваць ад кліентаў адганяць машыну на паркоўку, а пра забарону пакідаць аўто ля калонак сталі нагадваць інфармацыйнае табло. У той жа час у дзяржаўнай аўтаінспекцыі заявілі, што нічога крытычнага на АЗС інспектары так і не заўважылі, а калі кагосьці і даводзілася штрафаваць, то толькі за адсутнасць тэхагляду і за нейкія іншыя парушэнні, якія ніяк не тычыліся кавы ці хот-догаў. Але ж гэтага Лукашэнку падалося мала, і праз месяц пасля заправак ён даручыў разабрацца з так званымі маршруткамі. Падставай зноў сталі відэа з тыктоку, дзе яго прасілі нешта зрабіць з чэргамі, якія па вечарах збіраюцца на некаторых мінскіх прыпынках. Заменить эти маршрутки, Александр Генрихович, автобусами? Надо заменить им все. Чего? Например, если мне пришлось бы ехать, не говоря уже там про Алену или Игоря, мы с удовольствием поедем на автобусе. Ну, потеряем мы 2 минуты, но живы будем и здоровы. Принято решение 15 автобусов вот, в ближайшее время. Я имею в виду, что в сетях люди обижаются. Стоят, особенно в часы пик, по 150 метров, они пишут в очередях, чтобы на маршрутку втиснуться в эту маршрутку вонючую.
Беларускія ўлады гадамі спрабуюць разабрацца з маршрутнымі таксі. Часцей за ўсё гэта адбываецца пасля рэзанансных аварый, і тады перавозчыкаў пачынаюць кашмарыць. Але акрамя забарон дзяржава не можа прапанаваць іншых альтэрнатыў, таму маршруткі для некаторых гарадоў і мястэчак застаюцца асноўным відам транспарту, а дзяржаўныя аўтапаркі працягваюць скарачацца. Але разборкі з кавай – гэта яшчэ не самая абсурдная ідэя Лукашэнкі. У яго галаве мроецца мноства ноу-хау, якія ён перыядычна прадстаўляе публіцы. Так, напрыклад, у лістападзе на нарадзе па адраджэнні Палесся ён загаварыў пра тое, каб павярнуць назад Прыпяць, каб яе воды не ўцякалі ва ўкраіну, дзе яны нікому нібыта не патрэбныя. Слушайте, Припять. Куда уходят эти воды? Даже не в Украину. Ладно бы Украина пользовалась сполна днепровскими водами. В море уходят эти воды. Так почему же мы сегодня не думаем о том, что эту воду надо повернуть вспять? Тогда, когда нужно, и туда, куда нужно. Аднак эканомны кіраўнік Беларусі дадаў, што ў яго сцямнела ў вачах, калі губернатар Гомельшчыны Крупко падлічыў, колькі грошай трэба на стварэнне такога амбітнага праекта. Тым не менш, ён паабяцаў адшукаць сродкі, калі яго пераканаюць, што ўсе целарухі мэтазгодныя і эфектыўныя, але ж пакуль гэтага так і не адбылося. А вось калі ёсць перспектыва не траціць, а наадварот зарабіць грошай, то тут Лукашенко аказваецца куды больш ініцыятыўным. Падчас наведвання бярэзінскага біасфернага запаведніка ён некалькі разоў агучыў свой неверагодны бізнес-план – прымусіць смярдзючы захад плаціць за чыстае беларускае паветра. Но и сегодня лечу над этим заповедником. Я по этому маршруту уже давно не летал. И думаю, какого черта мы этих европейцев оздоровляем? Вот то, что у нас в Беларуси, уже 10 миллионов человек не живет. 10 миллионов. Такая территория. Болото, леса. А это что? Кислород. Да. Мы кому это дарим? Этим вонючим, грубо говоря, европейцам, которые нас душат каждый день. И подумал о том, ну, может, не в нашу жизнь, а вот у них, у детей наших, оценить, что такое Беларусь. И платить будут за это нам. За то, что мы это сберегли все. Зразумела, што ніхто пры сваім розуме не стаў бы купляць кісларод у Беларусі. Ды і незразумела, як гэта можна было б рэалізаваць тэхналагічна. Таму Лукашенко, свядома ці не, але вырашыў, што калі немагчыма прадаваць чыстае паветра, то трэба яго трошкі сапсаваць. То бок пачаць вырубаць запаведны лес, што пакуль забаронена законам, і прадаваць яго на экспарт. Ближе к природе, ближе. И использовать надо все заповедные места во имя людей, во имя этого. В противном случае, если вы будете, как Назару говорит, и Мысляк от него требует, 90% ходить там нельзя. Ну хорошо, это прекрасно. Но таким образом вы кормите и оздоравливаете все, что вокруг. Европу. А нам надо за бесплатно их оздоравливать? Не надо. Не надо. Давайте для своих людей делать, чтобы и я, и он, и ты тоже, и помоложе, и твои дети могли от этого что-то взять. Несколько потребительски звучит, но хочется, чтобы наши люди от этого что-то поимели. Справа ў тым, што незадоўга да паездкі ў бярэзінскі запаведнік усё той жа Лукашенко падпісаў мемарандум аб супрацоўніцтве з Аманам, і арабская дзяржава паабяцала інвеставаць амаль $1,5 мільярда у беларускую дрэваапрацоўку. Таму паміж жывымі грашыма тут і цяпер і захаваннем для нашчадкаў унікальнага лесу Лукашенко зрабіў відавочны выбар. А мяняць законы, калі вельмі хочацца, яму не прывыкаць, і лукашэнкаўскія прапагандысты ўжо пачалі рыхтаваць беларусаў да непапулярнага решения. В 90-е появилась одна проблема – угроза потери для будущих поколений территории в лесах и около них, а также у рек и озер. Чтобы решить эту проблему, появились законы, все запрещающие. На сегодня той проблемы давно уже нет, и появились какие-то другие. Тогда законодательство подлежит пересмотру под сегодняшние реалии. Ну і яшчэ крыху пра грошы. У пачатку мінулага года прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп патрабаваў ад Украіны аддаць Амерыцы радовішчы рэдказямельных металаў у абмен на вайсковую і фінансавую падтрымку. І гэтай тэмай тут жа вырашыў скарыстацца і Лукашенко, які загадаў ураду адшукаць у Беларусі запасы тых самых металаў і іншых каштоўных выкапняў. Редкоземельные металлы выговаривает только Трамп в Соединенных Штатах Америки. Вы над этим пока и не задумывались.
Их много не бывает в земле. Может, у нас не меньше, чем у других. Геологоразведка у нас самый отвратительный низкий уровень. Поэтому министру природных ресурсов и охраны окружающей среды упираться вместе с вами придется прилично. Это будущее. Надо копать, надо смотреть, что есть у нас в земле. Крыху раней, прызначаючы новага міністра прыродных рэсурсаў, ён загадываў таму капаць і шукаць нафту, бо не мог паверыць, што ў беларускіх недрах няма вялікіх запасаў. Скажу прямо, надо копать и искать. Кроме этого, надо, чтобы ты заставил всех в этом направлении работать. Я не верю, что в наших недрах нет того, что нам нужно. Вот если хоть в какой-то степени решишь эту задачу, это памятник можно ставить в любом месте. Особенно традиционно. Ну, понятно, мы более-менее разведали наши минеральные удобрения и так далее, но я не верю, что у нас нет больших объемов нефти. У тым, каб нешта капаць і здабываць, нічога кепскага няма, але ж распрацоўка любога радовішча патрабуе вялікіх фінансавых укладанняў, асабліва калі гаворка ідзе пра рэдказямельныя металы. Каб іх атрымліваць, патрэбна перапрацаваць тоны руды і патраціць сотні мільёнаў даляраў. Менавіта таму амаль уся распрацоўка кантралюецца багатымі ўрадамі Кітая і Злучаных Штатаў. Лукашэнку ж застаецца спадзявацца на свае рэсурсы, а яны моцна абмежаваныя, ці прыдумляць іншыя крыніцы папаўнення бюджэту, кшталту рахункаў за геноцид беларускага народа. В итоге мы должны им предъявить счет. Заплатят, не заплатят, но они должны знать, что они нам должны, и не то, что мы посчитали сегодня в долларах, когда доллар обесценивается бешеными темпами, никому он уже сегодня не нужен. Ну, завтра точно не нужен будет. Они должны понимать, что они разрушили республику. Летась мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт быў перайменаваны ў беларускі дзяржаўны універсітэт замежных моў. Здарылася гэта пасля візіту Лукашэнкі ў лістападзе 2024 года. Не паспеўшы нават зайсці ўнутр навучальнай установы, якая адзначылася магутным пратэсным рухам у 2020 годзе, ён адразу же дакулупаўся да яе назвы. А галоўны ідэолог краіны пярцоў тады нешта няўцямна пачаў адказваць пра моду на перайменаванні ў 90-е гады. Владимир Багасович, был Иньяс? Был. Ну, а что матерными словами обозвали? Это точнее, лучше или модно было? Ну, была ж такая мода переименовывать. Незадоўга да таго аналагічная сітуацыя здарылася ў Віцебску. Калі Лукашенко прыехаў у мясцовы універсітэт імя Машэрава, то не змог прачытаць назву аднаго з факультэтаў. Адказваць тады давялося ўсё таму ж Уладзіміру Пярцову. А вот назад вернуться. Да. Гуманитаристики и Языковых коммуникаций. Вот это матерное слово. Это. Как это вот понимать? Ну, вот это? придумали филологи. Придумали филологи, это матерное такое вот Владимир слово. Борисович, что это такое? Это те, кто при помощи языковых навыков, гуманитарии, выстраивают коммуникации. Я так понимаю. Переговорщик. Там мы готовим переводчиков, экономистов. Сдвоенная специальность. Там мы готовим 7 языков, даже китайский язык. Мы преподаем отдельной специальностью, потому что есть большой спрос на этом факультете. То, что вы говорили, локтями толкаться, учиться на рынках, выстраивать. Это как раз гуманитаристика. Локтями толкать. Аднак гісторыя пра локці Лукашэнку не спадабалася. Ён панаракаў на тое, што людзі гоняцца за сучаснымі трендамі і за тым, каб не выглядаць старамоднымі. Но если главный идеолог страны не понимает, что это за факультет такой гуманитаристики, говорит, что это локтями толкаться, ну так напишите там что-нибудь уже ближе к локтям. Праз 3 тыдні пасля візіту Александра Лукашэнкі матерную назву змянілі на факультэт гуманітарных ведаў і камунікацый. Ці стала больш зразумела вялікае пытанне, але галоўнае, што чыноўнікі з ідэолагамі вукамгненна выканалі загад свайго начальніка. Ну і апошнюю геніяльную ідэю яшчэ ўсе добра памятаюць. Но только меня еще что бесит и поражает. Вчера в 6 часов вечера вся Минская область светится. Горят огни. И это характерно для всех. Пеняйте сами на себя, будете платить минимум из своего кармана. Все на улицах фонари включены. Все сияет. Минская область и туда дальше все горит. В 6 часов вечера. Зачем?
На чарговай нарадзе па выратаванні Віцебскай вобласці Лукашенко раптам вырашыў паскардзіцца на тое, што яго моцна раздражняе. Гэтым, як ні дзіўна, аказалася вулічнае асвятленне, якое уключаецца вельмі рана і выключаецца занадта позна. Такая неэканомнасць, па версіі кіраўніка Беларусі, вядзе да вайны, а чыноўнікаў ні многа ні мала ў штурмавыя атрады. Вот ваши подходы. Вы ошалели. Вы ровно страну хотите привести к войне. Но так имейте в виду, что нам же впереди придется идти. Прычым за 2 тыдні да таго Лукашенко усунуў свой нос у яшчэ адну камунальную справу. Калі ў Мінску на фоне небывалых маразоў здарыўся маштабны прарыў цеплатрасы, ён даручыў панізіць тэмпературу ў дамах беларусаў. Але тлумачылася гэта ўжо не эканоміяй, а клопатам пра камунікацыі. Говорят, где-то там под Минском что-то под утро утечку стала давать теплотрасса, повысили давление, теплоноситель, ну, как обычно. Я подумал так вот 3 дня назад, думаю, вот надо предупредить начальника, думаю, ну, наверное, знаю, ну, дайте вы немножко прохладнее теплоноситель, воду там или еще чего-то, но чтобы она была постоянно. Хуже будет, если давление повысить, и горячая это теплотрасса, тепло такое в дом, но его не будет вообще. Тут жа міністр энергетыкі з гаворачым прозвішчам Мароз адрапартаваў, што па даручэнні беларускага кіраўніка былі прынятыя меры па абмежаванні цеплазабеспячэння ў моцныя маразы. Аднак батарэі тады пахаладзелі не ва ўсіх, бо ўсё ж даволі складана пракантраляваць усе кацельні па краіне, ды і многія беларусы могуць самі рэгуляваць тэмпературу ў дамах. А вось калі здарыўся другі лукашэнкаўскі разнос, то яго вынік адразу заўважылі ўсе, бо вечарам 4 лютага Мінск і іншыя гарады пагрузіліся ў поўную цемру. Замест 6 гадзіны вечара ліхтары запаліліся на гадзіну пазней, і гэтага часу хапіла, каб сацыяльныя сеткі напоўніліся сотнямі допісаў, аўтары якіх былі абураныя абсалютна бязглуздым рашэннем уладаў. Полнейший беспредел. И вот как детям ходить со школы в такую темноту? Самому страшно. Беларусы разлаваліся так моцна, што нават мінскія чыноўнікі прызналі, выключэнне ліхтароў было памылкай. Але ж Лукашенко так не лічыў і настойваў, што выключэнне святла эканоміць шмат грошай, на якія можна пабудаваць новыя кароўнікі. А ўсе абурэнні беларусаў, на яго думку, былі інфармацыйнай спецаперацыяй збеглых, якую запусцілі з космасу. Ну, а потом думаю, ну, откуда ж тема взялась? И ПСО беглых. Это же они оттуда закинули, из космоса, и с Украиной сравняли. Да куда нас, демократической Украины и тоталитарное государство, сравнивать? Думать же надо, что творят. Ну, это так вот, чтобы вы понимали. А сам подумал, ну, если еще раз вот такое ИПСО, с одной стороны, а с другой стороны 3 молочнотоварных комплекса и 7 префлекторов, или пенсия годовая, повышение 10% для пенсионеров. Я бы еще согласился на 10-15 минут на это. Свайго правадыра падтрымаў і Рыгор Азаронак, які выйшаў у эфір з чарговай істэрыкай. Маўляў, перад беларусамі ўнутры краіны няма чаго раскланьвацца, ну а незадаволеных звонку трэба давіць. Так получилось, что исполнитель подкачал, государственные служащие не творчески подошли и не рассчитали, когда темно становится, значит, и вот некоторые люди возмутились. Но ту истерику, которую разогнали с Запада, и эти ничтожные, значит, канальчики, ресурсчики, то, что там начали писать, вот это все. А что это? Вот это надо давить. Увогуле складваецца ўражанне, што Лукашенко апошнім часам ужо перарос вобраз бацькі і ператварыўся ў сапраўднага дзеда, як па ўзросце, так і па паводзінах. Яго візуальная клапатлівасць і дэманстратыўнае дбанне пра справядлівасць ператварыліся ў старэчае бурчанне, якое прапаганда ўсяляк спрабуе замаскіраваць, а чыноўнікі моўчкі ківаюць і пастаянна нешта запісваюць. У выніку ўсяго гэтага атрымліваецца, што святло па ўсёй краіне адключаецца не таму, што гэта сапраўды прыносіць грошы бюджэту, а проста з той прычыны, што гэта бесіць аднаго канкрэтнага чалавека. А каб беларусы не скардзіліся ў сваіх тыктоках, даішнікі замест кантролю руху едуць рэгуляваць чэргі на запраўках. Ручное кіраванне краінай пачынае даходзіць да поўнага абсурду, а сярод чыноўнікаў няма тых, хто можа нешта адкрыта запярэчыць.